Пэўна, не ўсе ведаюць. Побач з намі за мяжой у падляскім ваяводстве жывуць таксама беларусы. Яны захоўваюць родную мову і культуру, зберагаюць і развіваюць нацыянальныя традыцыі сваіх продкаў. Аб гэтым сведчыць унікальны і адзіны падобны ў свеце музей і цэнтр беларускай культуры ў Гайнаўцы, які аб'ядноўвае многіх творчых асоб. Гродзенцы даўно з імі сябруюць. У сенатарскай зале новага каралеўскага замка беларускі алфавіт мастацтва. Так называецца выстаўка з калекцыі збораў Гайнаўскага музея. Професіянальныя мастакі і аматары, беларусы па паходжанню, прадстаўляюць сваю разнастайную творчасць. Чарговы раз мы, як працаўнікі беларусаў у Польшчы, хочам паказаць беларусам з Беларусі, чым мы займаемся на штодзень, чым займаецца наш беларускі музей у Гайнаўцы. Не так даўно, на восень тамтого года, мы прэзентавалі тут кніжку пра беларускі музей у Гайнаўцы, а цяпер прывозім з сабою частку нашай калекцыі, яна дапіру будуецца, так што будуецца некалькі гадоў. Усіх працаў беларускіх мастакоў сучасных у Польшчы маем звыш сотні. Тут прэзентуем амаль 40 такіх працаў. Таксама прыехалі з намі мастакі, каторы на штодзень з намі супрацоўнічаюць таксама. Гэта працаўнікі проста сучасных мастакоў беларускай меншасці ў Польшчы. Мы прывезлі проста такую пробку таго, што паўстае на сённяшні дзень у Польшчы. І тут знойдзем і працы такіх мастакоў, каторы самародны, каторых ніхто не вучаў ніколі, а просто малуюць з патрэбы сэрца, та такое мастацтва наївнае больш, простае. Але так само ёсць асобы, каторы вывучалі мастацтва на вышэйшых установах, мішнішым так само і на Беларусі. Тут спадар Мірослав Зрайковскі, каторы з намі сёння прыехаў, вывучаў якраз мастацтва ў Мінську на Беларусі. Так што ёсць розныя мастакі на гэтай выставе. На адкрыццё і сустрэчу з калегамі прыйшлі гродзенскія мастакі, аматары мастацтва, моладзь. Экспазіцыя паказвае розныя стылі і жанры, у якіх працуюць нашы суседзі. А сам факт яе адкрыцця сведчыць аб тым, што мастацтва не мае межаў і знаходзіць новых сяброў. Гэта жывапіс, гэта графіка, гэта розныя жанры, гэта пейзаж у першую чаргу, калі адлюстраваны проста краявіды наваколля. Гэта графічныя творы, дзе мы бачым выявы помнікаў архітэктуры. Гэта партрэты блізкіх і знаёмых людзей. Тобто, ну, такі спектр, некі зрэз мастацкі, менавіта вот творчасці мастакоў з памежжа беларуска-польскага. Ёсць рэалістычныя некія выявы канкрэтныя, і ёсць выявы больш абагульненыя, больш умоўныя. Ну, все это па-свойму цікава, па-свойму прэзентабельна. І мы з задавальненням, канешна, выставляем гэтыя творы для знаёмства гродзенцаў з вот гэтай плынню такой нашага мастацтва за мяжой.